Я вернуся да мінулай канферэнцыі Новай Беларусі, калі мы абмяркоўвалі, стваралі розныя працоўныя групы. Адной з такіх працоўных групаў была працоўная група, прысвечаная патэнцыяльнаму нацыянальнаму дыялогу, фарматам гэтага нацыянальнага дыялога і кругламу столу. І там былі пастаўлены задачы. І адной з задачаў было выпрацаваць разуменне, якім чынам можа выглядаць гэты нацыянальны дыялог. І мы вырашылі прааналізаваць, можа зараз гэта ўжо не такая модная, не такі модны падыход, як, напрыклад, апытанка ананімных экспертаў, а ўсяго лишь гістарычны аналіз, і вырашылі прааналізаваць 3 падыходы нацыянальных дыялогаў у 3 краінах: у Германіі, Іспаніі і, зразумела, у Польшы. І вось, прааналізоўваючы гэта, мы просто заходзілі з базавага тэзісу, што у нас пасля 20-го года 6 гадоў палітычны крызіс працягваецца, маштаб рэпрэсіяў не зніжаецца, а нават павышаецца. Ну і, канешне же, гэты палітычны крызіс, ён вядзе да фактычна экстэнцыйных пагрозаў для Беларусі. Падрывае дзяржаўнасць, суверэнітэт, эканамічнае развіццё, ну і, зразумела, міжнародную суб'ектнасць краіны. І баланс сіл ключавых стейкхолдераў на дадзены момант падчас пачатку даследавання мы зазначылі так, што рэжым Лукашэнкі захоўвае жорсткі кантроль над дзяржаўным апаратам, сілавымі структурамі, умацоўвае, кіруе працэсам прыняцця рашэнняў, але знаходзіцца ў міжнароднай ізаляцыі і пазбаўлены на дадзены нават момант такой шырокай грамадскай легітымнасці. Дэмакратычныя сілы інстытуалізаваныя, маюць міжнароднае прызнанне, працягваюць дзейнічаць у медыяпрасторы і за мяжой. Ну і, зразумела, знешні фактар узмацнення крытычнай залежнасці Беларусі ад Расійскай Федэрацыі. Мы паглядзелі вось рызыкі гэтага неўстойлівага статусу кво, калі коротка, могуць проста адбыцца розныя зломы, чым заўгодна выкліканыя, і пры адсутнасці загадзя падрыхтаванага суб'екта, выразнай працэдуры, прававой працэдуры кіравальнасці, аслаблення дзейнага рэжыму можа прывесці проста не да працэсу дэмакратызацыі, а да фактычнага хаосу ці знешняга кіравання Беларусі, чаго мы вельмі не хацелі бы. Таму мэтай даследавання было проста распрацаваць вось гэтую рамку кіраванага пераходу, якая як бы і вырашыць першапачатковыя пытанні, спынення рэпрэсіяў, і наступны крок – правядзенне рэпрэсіяў і захаванне незалежнасці Беларусі. Вось. Мы вызначылі нацыянальны дыялог як інструмент пераходу. Гэта перамоўны працэс паміж прадстаўнікамі дзейнай сістэмы, дэмакратычнымі сіламі і ключавымі грамадскімі групамі, рознымі іх элементамі. Сутнасць працэсу – гэта узгадненне, дамова, спынення супрацьстаяння і сфармаваць такі надзейны прававы маршрут, які дасць магчымасць умацаваць незалежнасць Беларусі, вырашыўшы гэты ўнутрапалітычны крызіс. І прадметам перамоў гэта захаванне дзеяздольнасці дзяржаўнага апарату, пра тое, што казалі і ў мінулай тым ліку панэлі, стабілізацыя эканомікі і вось тыя дэбаты, якія сёння былі. Гэта выразныя межы адказнасці мінулай сістэмы. Вось гэта тое пытанне, тая задача, якая, я думаю, нам ляжыць ужо надалей распрацаваць выразныя межы сістэмы, бо сёння мы пачулі две супрацьлеглых пазіцыі, розныя падыходы. Ну, мы прааналізавалі вось 3 гістарычных кейса, на іх спыняцца не буду, гэта будзе вельмі доўга, але прааналізаваўшы ўсе гэтыя кейсы, мы прыйшлі, пабачылі такія рэчы, якія усіх іх аб'ядноўваюць. Гэта кансалідаваны суб'ект з боку апазіцыі ці дэмакратычнага руху. На сённяшні момант мы маем дэмакратычны рух, інстытуалізаваны, але наступным крокам было бы правільна правесці, можа быць, нейкія дыскусіі, публічныя перамовы па фармаванні ўжо перамоўнага суб'екта, каб мы ведалі, бо не можа быць толькі прадстаўнікі Каардынацыйнай рады АПК і офісу Святланы Ціханаўскай у частцы дэлегацыі, якія ведуць перамовы з рэжымам. Гэта можа быць больш шырокае прадстаўніцтва і павінна быць, я ўпэўнены, больш шырокае прадстаўніцтва. Прагматычнае крыло ўнутры сістэмы. Без гэтага таксама нічога не адбудзецца. І калі мы будзем казаць пра масавыя ілюстрацыі, вешанне на сталбах, знішчэнне, звальнення ўсіх, гэтае прагматычнае крыло ніколі не набярэ моц, яно будзе маргіналізавана.
Таму, каб прагматычнае крыло набірала моц, трэба таксама дэманстраваць канструктыўнасць у дачыненні менавіта да гэтых прагматыкаў. Можа, яны не вельмі прыемныя людзі, можа, яны зусім непрыемныя людзі, але яны думаюць галавой. Знешнія ўмовы. Зразумела, гэта змена знешніх абставінаў сёння было, і на другой панелі шмат пра гэта сказана, і на першай. Зразумела, ў нашай сітуацыі гэта аслабленне Расіі, максімальнае аслабленне Расіі. У ідэале ввогуле нейкі там є распад, там рэвалюцыя, штосьці такое, але будзем сыходзіць проста з аслаблення. І вось чацвёрты пункт – гэта прававая рамка, гэта фармаванне правовой асновы, якая гарантуе бесперапыннасць дзяржавы і легітымацыю будучай улады. І вось тут гэта, мне падаецца, таксама для нас задача на наступны год. Распрацаваць менавіта прававую рамку, як можа выглядаць вось гэты транзіт ці пераход, перамоўны працэс, каб з закона з закон, каб не было нават у Расіі ці знешніх сілаў повода сказаць, там адбыўся дзяржаўны пераварот. Гэта павінна быць вось такім шляхам, каб не было да чаго, як кажуць, прычапіцца. Одна хвіліна, Артём. Одна хвіліна, добра. Ну, тады тут трошки далей ўжо пайду, калі одна хвілінка засталася. Геапалітыка, расійскі фактор, я думаю, тут мы доўга спыняцца не будзем. Адное, што прававы шчыт, вось менавіта гэта прававая рамка не дазволіць Расіі выкарыстоўваць гэта ў сваіх інтарэсах. Роля міжнародных партнёраў, палітычнае прызнанне інстытутаў дэмакратычных, эканамічная дапамога, гарантыя бяспекі, каліброўка санкцый. Ну, вось эканамічная дапамога і каліброўка санкцый. Санкцыі гэта бізун, як кажуць, а пернік гэта эканамічная дапамога, вось гэты Democracy Facility Foundation, ці як яно правільна называецца. Гэта таксама павінна ісці разам з круглым сталом, разам з прапановай, акрамя санкцыяў і адказнасці, яшчэ і прапановай еўрапейскіх партнёраў. Ну, прынцыпы паслядоўнасці, гнуцкасць працэсу, тут вельмі шмат распавядаць не буду. Гуманітарная дээскалацыя. Глядзіце, зараз адбываецца вызваленне палітвязняў. Спадзяюся, этот працэс будзе працягвацца, і гэта ўжо фактычна першы этап. Другі этап – гэта тэхнічны дыялог для ўзгаднення парадку дня. Тут мы не бачым пакуль з боку рэжыму ніякіх крокаў, але будзем чакаць як на магчымасцю. Трэці этап – гэта ўжо палітычнае пагадненне. Яно там уключае ў сябе розныя падпункты, а канчатковай кропкай з'яўляюцца выбары, правядзенне канкурэнтных выбараў пад міжнародным назіраннем. Але асобна зазначу зноў на правасуддзі. Гэта вось тое пытанне, якое варта будзе абмяркоўваць. Гэта тое поле для дыскусіі. Ну і галоўная выснова, паспяховы транзіт, пераход патрабуе адначасовай наяўнасці 4 базавых умоў: моцнага суб'екта, прагматыкаў, змены знешніх фактараў і правовыя рамкі, якую нам яшчэ трэба распрацаваць. Ну і практычныя крокі я ўжо сказаў. Давайте распрацоўваць правовую рамку, добавляцца пра межы адказнасці, якія мы бачым, і зразумела рыхтаваць пакеты рэформаў пераходныя, якія мы чулі. Ну і, конечно же, кадравы рэзерв. Вось тут Юрый Губарэвіч уже сышоў, але гэта таксама вельмі важна. Ну і таксама, мне падаецца, на дадзены момант вельмі нам важна зноў вярнуцца да тэмы абмеркавання, фармавання вось гэтай дэлегацыі. Можа, яна не спатрэбіцца сёння-заўтра, але шырокай дэмакратычнай дэлегацыі, дзе прадстаўлены ўсе бакі і элементы беларускага грамадства. Дзякуй вялікі.